Вітаю всіх на каналі Монеты, банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відеааглядзе хацеў паказаць вельмі цікавую монету. Монета прысвечана 200-годдзю са дня нараджэння Ігната Дамейка. Дата выпуску абрачэння 2 верасня 2002 года. Дызайнер Заскевіч, чаканняў польскі монетны двор. Монета у нас срэбная, проба срэбра 925, номинал 20 рублёў, масса монеты 33,63 грамма, масса срэбра ў чысціні 31,1 грамму. Якасць пруф, дыаметр 38,61 мм і тыраж 1000 штук. На сённяшні дзень такая монета каштуе ад $150 і вышэй. Таксама ёсць стаўка у нас з мінералам. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы!